Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Пятніца, 12 гадзіна па Мінску, а значыць у нашай студыі блогер Александр Кнрович. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаныя сябры. Я злы сёння. Страшная справа. А прычына злосці Александра у тым, што Арыну Сабаленку некаторыя беларусы не любяць, я так разумею. Ну так. А Александр, вот якраз вельмі любіце. З гэтага мы пачнем нашу сённяшнюю праграму. Таксама у нас у праграме, прабачце за таўталогію, Лукашенко з верталёта ізноў пабачыў, што на зямлі там нешта не так. Не ў парадку. Перад тым, я так разумею, нешта здарылася з Лукашэнкам і з Леніным. Так, здавалася, чаго чакаць, тут вот няма прастору нават для фантазіі асабліва, да? Але Александр пра гэта нам раскажа. Крыху слова скажам пра люстрацыю ў Беларусі. Тэма тыдня, безумоўна, і ў Беларусі, і ў дыяспары гэта тое, як улады беларускія спрабуюць стымуляваць нараджальнасць. Там ёсць навіны і ёсць цікавая рэакцыя ад беларусак на гэтую тэму, а менавіта дзесяткі парадаў пра тое, як насамрэч трэба стымуляваць нараджальнасць у Беларусі. У чым насамрэч праблемы не ў памерах дапамогі на выхаванне дзяцей да 3 гадоў. Ну і вось, калі паспеем, Александр задаюць пытанне пра Ціхановскую. Мы заўсёды просім вас, дасылайце пытанні, задавайце пытанні. Вось мне даслалі адзін інтэлігентны чалавек, даслаў некалькі пытанняў наконт Ціхановскай, пашпарта і яе банкаўскіх рахункаў, якія яна ўсё ж такі адчыніла. Я паабяцаў нейкі, можа, 5 хвілін напрыканцы, але паразмаўляць пра гэта, таму што яна напісала, ці сказала, што ўсё ж такі адчыніла банкаўскі рахунак. Вось такі, сябры, у нас план. Калі я гляжу вось сюды ў свой кампутар, да, не вот туды на вас, а вось сюды ў свой кампутар, гэта азначае, што я чытаю чат нашай трансляцыі, таму што ў нас стрым, абсалютна жывы эфір. Дзеліцеся, калі ласка, уласнымі меркаваннямі, ставце лайкі, дызлайкі гэтаму відэа. Ну што, Александр, з Сабаленкай-то? Сабаленко ўсё добра. Першая ракетка свету беларуска прорвалася на вокладку часопіса Time. Я думаю, что это самая прэстыжная вокладка у свеце. Там быў Путін, быў Гітлер, там... Ну, я дадам, что там, акрамя Марка Шагала, у 1965 годзе да гэтага не было ніводнага нават выхадца з Беларусі. Да, Марк Шагал, я хацеў сказаць, грамадзяніна Беларусі, да? Ну, але в 65 годзе немагчыма было быць грамадзянінам Беларусі, але Марк Шагал у тым годзе нават не быў ужо ніякім грамадзянінам СССР. Да? То бок, ён, конечно, наш, але яго мы з гэтай гонкі выключаем. Арына Сабаленко – гэта першая беларуска на вокладцы, не толькі беларуска, да, а з усіх, з беларусаў, беларусак, людзей іншых гендераў, яна першая на вокладцы часопіса Time. І што далей? Падавалася бы, як можна да гэтага ставіцца, акрамя як ганарыцца і казаць: Арына, малайца, давай. Першае месца ў рэйтынгу, на жаль, другое месца па заробках за мінулы год, ўсё ж такі сярод усіх спартсменак, не толькі тэнісістак, а ўвогуле ўсіх спартсменак, там больш за 30 мільёнаў долараў. Яшчэ есть над чым працаваць, канешне, так. І што можна толькі пляскаць далоні, казаць: Арына, супер. Арына вельмі добры прыклад для ўсіх, не толькі дзяўчатак, але і хлопцаў, якія сёння растуць в Беларусі, якія глядзяць на яе і разумеюць, што гэтым можна ганарыцца. Я напісаў, я вчора пачытаў каментары у всім відавым чаце. Потым напісаў сёння зранку свой пост, дзе сказаў вось менавіта гэта. І паняслося. А ў чым прычына? Чым прычына праблем? У тым, што Арына не выказваецца, не хадзіла з чырвона-белым флагам, не распавядае на канферэнцыях пра палітвязняў, не асужае Лукашэнку. Яна зараз кажа, што не буду на гэту тэму вогул. Ну, просто ей задалі пытанне падчас гэтага інтэрв'ю Time. Ці падтрымліваеце вы Лукашэнку, беларускага дыктатара і саюзніка расійскага прэзідэнта Пуціна? Яна сказала: я не хочу адказваць на гэтае пытанне. Так. На пытанне пра вайну яна адказала: вядома, я не падтрымліваю вайну, а як яе можна падтрымліваць? Я хочу міра. Так. Да? То бок, яна не выказвае выразнай палітычнай пазіцыі, не размаўляе па-беларуску,
І гэтага ўжо было дастаткова, каб з'явілася мора хейтараў. І мора хейтараў у тым ліку і у меня ў каментарах. У меня ў каментарах на Фейсбуку там как бы і вядомыя людзі. Вы ведаеце, і я как бы себе так адчуў, я папрасіў Павлу зрабіць апытанку, не ведаеце, зробіць ён ці не, наконт Арыны, так? Норм, стрём ці ніяк. Я себя адчуў вельмі неўтульна. Чаму? Таму што, ведаеце, вось сижу я, сидим мы з Павлом у студыі. Зразумела, што на мне ўжо 5 крымінальных спраў новых. Мне ўжо, калі я прыеду да Беларусі, уже 12 гадоў у турме. І я гэты выбор зрабіў асэнсавана. Я мог застацца ў Беларусі, мог працаваць, мог заплюшыць вусны, варежку заткнуць і работаць. І, напэўна, мне было бы лягчэй. Я зрабіў гэты выбор. Я размаўляю з вами по-беларуску. Я кожны дзень раблю что-то, што трапляю ў беларускі крымінальны кодекс. Александр, конечно. Чисто сардэчнае прызнанне. Я фотографую сябе на фоне чырвона-белага флага. Цікава была панельная канферэнцыя, якую мы ўсё ж таки зладзілі. Добра атрымалася, мне падаецца. І гэта мой выбор. Але навязваць гэты выбор іншым, казаць, што вось толькі так і можна жыць. Толькі так жыць прыстойна. Па-іншаму жыць непрыстойна, я лічу немагчымым, таму што чалавек асабіста выбірае, як ему быць. Тым больш спартсмен, адкуль такія спадзевы на спартсменам ввогуле? Слухайте, у нас есть не спінозы. Да халеры спартсменаў, якія добра разабраліся ў 2020 годзе. Так, каго і як трэба падтрымліваць. Я разумею, ці можна гэты там капелюш надзяваць і спадзявацца на ўсіх, ведаеце? Мне падаецца, што гэта асабісты выбор, а тым больш на такім узроўні. Александр, людзі ж все розныя. Так. І адны разабрались, а іншыя не разабрались. Ці, напрыклад, іншыя просто свядома заткнулись. Арина разабралася. Вы лічыце, што Арына Сабаленко, так, якая свядома заткнулась, для того, каб спакойна зарабляць свае мільёны, ездзіць у Беларусь. Гэта нейкі станоўчы прыклад, да? Ведаеце, у чым станоўчы прыклад? Вось аб чым я пісаў у Фейсбуке і на што я прапаную звярнуць увагу. Самае галоўнае, Павел. Магчыма, вы са мной будзеце спрачацца, магчыма, нашы гледачы мне таксама напіхаюць панамку, так? Но глядзіце. Ёсць Лукашенко, які прапануе ідэалогію. Якая ідэалогія у Лукашенко? Ты чалавек сам 0. 0. Ты нічога не можаш без дзяржавы. Все твои спадзевы павінны быць на мяне, на Лукашенко, то бок на дзяржаву. Ты пойдзеш у дзяржаўны дзіцячы садок, ты пойдзеш у дзяржаўную школу, таму што все остальные амаль забаранілі, выкінулі з краіны. Ты пойдзеш у дзяржаўны інстытут, таму што я тебе, Лукашенко, все гэта даў, а потом ты поедешь у калгас, ці пойдзеш на завод, таму што я тебе там даю працу. А ты сам нічога, 0. І вось гэта ідэалогія, якую прапануе нам Лукашенко. Што нам прапануе Арына? Яна, зразумела, был бацька, была маці, ёсць маці, так? Але яна індывідуальным, ведаеце, в індывідуальным, вельмі індывідуальным відзе спорта, і я бы звярнуў увагу, калі нехта скажа, што гэта вось сістэма Беларусі падрыхтавала Арыну. Не сістэма. Паглядзіце ў топ-100 тэнісістак, там будзе адна наша Арына, і будзе 7 прадстаўніц Украіны. На першым месцы. На першым месцы. Будзе 7 прадстаўніц Украіны, 10 прадстаўніц Чэхі. У Беларусі не працуе сістэма. Гэта дасягненне адной Арыны. Яна кажа, я, Арына, сваім асабістым трудом, не па сваёй асабістай працы, не гледзячы на ўсю гэтую сістэму, якая не працуе, не выхоўвае тэнісістак, так? Я гэта сама зрабіла, сама дамаглася, і таму зараз я на вокладкі Тайм, зараз я жыву ў Майамі, зараз за мной сусветныя бренды носяцца, каб я іх рэкламавала. І для мяне тое, што она прапануе маладым беларусам, беларускам, вось такі станоўчы прыклад індывідуальнага выбара, індывідуальнага жыцця, паспяховага жыцця, для мяне гэта вельмі разбуральна для той ідэалогіі, якую прапануе Лукашенко. Я разумею, што калі б яна яшчэ зрабіла свядомы выбор размаўляць па-беларуску, аддаваць належнае чырвона-беламу сцягу,
казаць пра палітвязняў і все астатняе мне асабіста было прыемна. Я б да яе ставіўся значна больш як не толькі да спартсменкі, якая прапануе вось такой погляд на жыццё, але яшчэ і як да патрыота у сапраўдным сэнсе гэтага слова. Але у меня нет гэтых спадзеваў. Я ёй вельмі ўдзячны за тое, што яна з'яўляецца такім прыкладам, і мне падаецца, што гэта важнее. Так у нас сотні тысяч таких прыкладаў беларусаў, якія колькі беларусаў паклалі на гэтую сістэму, якія з'ехалі за мяжу вучыцца. Яны взялі сваё жыццё ў свае рукі і рэалізавалі роўна тое, што рэалізавала Сабаленко проста ў сваіх маштабах. Так, конечно. А вось у мяне такое пытанне. Так куча гэтых беларусаў адначасова зрабілі выбар. Вот выбор, да, ён жа не ў тым, каб просто жыць для сябе. Ну, просто жыць для сябе — это база нейкая. Вот ты зрабі выбор, каб яшчэ рабіць нешта карыснае для сваёй дзяржавы, для Беларусі, для сваёй нацыі. І сотні тысяч беларусаў зрабілі гэты выбор. Калі яны ў 2020 выходзілі, калі яны пісалі ў соцсеткі посты, да, калі яны выбіралі, калі пачалося паўнамаштабнае ўварванне ва Ўкраіну, з'ехаць з Беларусі, а не падтрымліваць далей гэты рэжым. Да? А вот Арына Сабаленко такого выбора не зрабіла. І вы, калі кажаце мне, што яна зрабіла нейкі выбор, да, я не згодна з гэтым. Яна просто жыве для сябе, робіць сваю справу, робіць усё, каб ёй, Арыне Сабаленко, было добра. Які гэта выбор? Это эгоизм чистой воды. Это не позиция, Александр, гэта адсутнасць позиции. Разумееце? Палітычны так. І калі з Арынай Сабаленко на корце украінскія тенісісткі не вітаюцца за руку, што свет бачыць? Што украінцы бачаць пра беларусаў? Як яны мяркуюць? Арына Сабаленко карысць прыносіць нейкую Беларусі гэтым? Сваім маўчаннем, сваёй адсутнасцю пазіцыі? Сабе, конечно. Сабе яна прыносіць карысць. Яна можа прыехаць у Беларусь, за ёй бегаюць ахоўнікі, адкрываць тэнісныя корты, лётаць там джетам, у яе не канфіскуюць кватэры, да яе бацькоў не прыходзяць губазік і іншыя структуры. Гэта чыста яе справы і яе карысць. Так а што? Павел, ну, я разумею. Што яна зрабіла? Давайте будем сварыцца в этом моменте. Гэта мне нагадывае размову пра Машэнскага і пра ўсіх астатніх беларускіх прадпрымальнікаў, якія таксама не зрабілі выбар, сёння працуюць у Беларусі. І вось, напэўна, да іх такія ж самыя прэтэнзіі. А я да іх таксама стаўлюся, як стаўлюся да Арыны. Яны малайцы, сёння працуючы. Калі яны не зашкварыліся, калі яны не плоцяць, не ведаю, губазіку, і не стучаць у КДБ, і не робяць, как... хвіліночку, не робяць, как на іх прадпрыемствах прыходзілі ідэолагі і снашалі, калі яны не звальняюць людзей па палітычных матывах, то яны ўжо малайцы. Так а мы не малайцы, што мы працуем? Малайцы. Ну, так все малайцы. А далей што? Ну, а далей што? Мы все малайцы, і Сабаленко молодец. У меня нема на спортсмена... Малайчынка робіць сваю справу. А далей-то? У меня нема на спортсменаў такого спадзеву, як на блогераў, журналістаў. Не, ну чамусьці Герасіменя смогла дастаць язык з дупы. І іншыя былі ў 20-м годзе. І Мікалай Казека, які памёр недавно. Так, вядомы фрыстайліст-трэнер. Трэнер фрыстайлістаў выказаўся і згубіў шмат чаго. Так. Вось у чалавека была пазіцыя, вось у чалавека было сумленне. У Арыны Сабаленко Павел, я не буду адказваць вам на пытанне пра Лукашэнку, таму што гэта паставіць пад пагрозу зараблення мною 30 мільёнаў долараў за год. Ну, окей, вось ён выбар. Вось, Александр, выбар. І мне здаецца, што такім выбарам, ну, я прымаю яго. Окей, окей, Арына. Вы меня пачулі, калі я казаў пра... ганарыцца такім выбарам. Рабіць яго ролевай мадэллю нейкай для беларусаў. Яна будзе ролевай мадэллю. Мы з вами не будем, ну, может быть, Тихановская не будет, может быть, для теннисисток каких-нибудь она будет ролевой для ўсіх моделью. Спортсменок. Ну, для спортсменов. Я б жадаў, каб яна была для ўсіх, хто сумленна працуе, не удзельнічае ў зашкварных разных ідэалогіях і так далее, чтобы яна была прыкладам у сэнсе вот тут працы, у сэнсе самаадданасці
і ў сэнсе дасягненняў. Я ўсё разумею, я чую то, што вы кажаце, але я ўсё ж таки у меня ўнутры гэта пабудавана па-іншаму, але прапаную скончыць гэтую іскравую тэму. Мне падаецца, нашы гледачы ўсё зразумелі. Сябры, у нас ёсць пытанка, калі ласка, галасуйце. Тут я так сфармуляваў пазіцыі даволі яскрава. Вось, мне здаецца, можна зрабіць выбар. Да і ўвогуле, ну, што прыйшоў час задумацца пра стаўленне да Сабаленкі. Да, от яна была там недзе на корце, у там праменях славы. Вот цяпер давайте падумаем. У нас Домрачева яшчэ ёсць, дарэчы, такая ж прыкладна. Вот, хаця яе брата збілі ў 2020 годзе, галаву яму разбілі. Вось, сцягнулі з ровара просто таму, што ён ехаў па Немезе. Я памятаю гэтую гісторыю, добра памятаю фотаздымкі, памятаю, як яго цягалі па асфальце на Зыбецкай, там па бруку, да? Вось, а Домрачева маўчыць. Ці можам мы ганарыцца іх спартовымі поспехамі, ці можам мы рабіць такіх людзей ролевымі мадэлямі, калі з іншага боку, вот з боку пазіцыі, з боку сумлення, да, у іх няма. Ну вот, гэта добрае пытанне, на якое, мне здаецца, Александр, мы з вами сёння не адкажам. Ну, конечно, но мне падаецца, што першы раз у нас была нармальная спрэчка, а не нейкія аднолькавыя пазіцыі. Давайте перайдзем да Леніна. Ленін, я ввогуле... Давайте зробім хутка. Я ввогуле прапусціў гэтую тэму, Александр, так што раскажыце, што адбылося. Расказвай. Анекдот. Нет, гэта не будзе анекдотам, гэта, конечно, жарт. Это реальность, якой мы живем. Па-перше, на гэтым тыдні у меня выйшла аж на 3 відосы, і калі лічыць з... два пакуль, ну, будзе яшчэ трэці, напэўна, і яны ўсе такія былі трохі маргіналізаваныя. Чаму? Таму што адзін відос я такі выпусціў на польскай мове, як абяцаў, і, канешне, ён не трапіў у рэкамендацыі Ютуба, і, канешне, моя польская мова яшчэ далёкая ад патрабаванняў C1. Вось. Але я яго зрабіў для таго, каб распавесці на польскам, што адбывалася ў Беларусі, чаму ў Беларусі так шмат палякаў. То бок вы выпусцілі відос на польскай мове. Нагадаю, што Александра ёсць уласны YouTube-канал, які называецца Кныровіч, там выходзіць рэгулярна відэа, датычныя нейкіх актуальных падзеяў, эканомікі, палітыкі ў нашым рэгіёне, і вось з'явіўся відос на польскай мове для палякаў. Так? Ну, ясна, що для палякаў, як так, бы, для конечно. Каго яшчэ. І вы ў ім тлумачылі... Адкуль у Беларусі... Адкуль у Польшы да. Столькі беларусаў. І што вообще за беларусы... Так, бы... так, ось так тлумачыў. Мы ваши суседзі цяпер. Ну, зразумела, што ён не быў паспяховы, таму што канал-то накіраваны на Беларусь, а не на Польшу, але там... некалькі тысяч праглядаў все ж таки ёсць. Вось. І, канешне, гэта трохі маргіналізавала наступны відос. А наступны відос был вось такім менавіта пра Леніна. Падавалася б, дзе Лукашенко, а дзе Ленін. Але гляжу і чытаю навіны, гляжу, как бы пралістаю і бачу, як Геннадий Зюганов, КПРФ, камуніст, самы главны расійскі камуніст, уручае Лукашенко, а Лукашенко задаволены такі. Як гэта? Як блин гэты з маслом. Уручае ему ленінскую прэмію. Видите, уручае Лукашенку ленінскую прэмію. І адначасова такі медаль, які вельмі падобны на таго, як раней было, ну, орден Леніна был раней ганаровы, там, адзін з галоўных орденаў у СССР, на жаль, зараз, дзякуй Богу, зараз не так. Вось. І вось ему, как бы, Зюганов уручае Лукашенку медаль з Леніном. Я на гэта глядзеў, ведаеце, у меня, как бы, всплыло у голове, а хто ж такі Ленін? І всплыл, ведаеце, весь парадокс, весь жарт гэтага здарэння. Чаму? Таму што, ну, Ленін быў чалавек, якога вельмі баяўся Лукашенко, таму што гэта чалавек, які свергнуў власць. Та сама каляровая рэвалюцыя адбылася. Чырвоная рэвалюцыя ў 17 годзе. І все то, чаго так баіцца Лукашенко, зрабіў Ленін. І вось яму медаль менавіта Леніна. І ў гэтым відосе я распавядаю, там, што ну, як было сапраўды, таму што Зюганов кажа, першая ў свеце краіна працоўных і сялян. Але ж гэта неправда. Как бы Ленін захапіў уладу сілай і потым паабяцаў мір народам, землю красціянам
фабрыкі рабочым і нічога з гэтага не зрабіў. То бок наконт міра рабочым гэтым самым народам з-за яго адбылася грамадзянская вайна, якая унесла, уявіць себе, што былі 1,5 мільёна гэта вынікі першай сусветнай вайны для Расіі і ад 10 до 25 мільёнаў страты грамадзянскай вайны. То бок гэта была падзея, якая была не вельмі далёка ад вынікаў другой сусветнай для краіны. То бок Ленін чалавек, які скупаў Расію ў крыві. Ленін чалавек, які адабраў у крысціян зямлю. Ён не аддаў, ён адабраў. Гэта быў голад 20-21 гадоў. Гэта было жудасна, калі была продразвёрстка, калі забіралі сілаю у крысціян іх уражай і не было чаго есць. То гэты чалавек адабраў у крысціян увесь хлеб. І гэты чалавек, канешне, які адабраў фабрыкі, я напомню, што была у нас такая тады была трудовая армія, то бок людзі працавалі без аплаты на гэтых фабрыках, быў такі перыяд. І вось гэты чалавек давёў да таго, што краіна страціла ў 2,5 раза ВУП за гады яго кіравання. То бок гэта разбуральнік, першы разбуральнік, ён страціў тэрыторыі краіны страціў. Гэта найгоршы кіраўнік гісторыі, напэўна, Расіі. І медалька Лукашэнкі, медалька менавіта яго. Я потым в канцы сказаў, што напэўна гэта правільна, таму што Лукашенко таксама сядзіць на штыках, кіруе толькі з-за таго, што ў яго сілавы апарат. І, канешне, медаль разбуральніка краіны яму павінна быць. Вось такі відос, вот так былі звязаны Лукашенко і Ленін у маім мозгу, Павел. Это все, что было, напэўна, можем далей не разгонять. Давайте откомментую только коротко, что, в принципе, Зюганов мог бы Лукашенко и сталинскую премию дать. Хорошо. Были у СССР две вот премии, да, державные, такие самые премии. Ленинская и сталинская. Вось. Ну, со сталинской неяк подвязали после культа особы, да, развенчания культа особы. Але уже пора. Ну, вот могли бы, да, процессы идут. Ну, а ленинскую премию Лукашенко, это, конечно... Нам паказвае чарговы раз, дзе мы знаходзімся. У нас, калі мы пачыналі гэтыя эфіры, была гульня, у якім годзе сёння знаходзіцца Лукашенко і ў які год ён сёння цягне ў Беларусь. Напрыклад, у мінулым нашым стрыме мы абмеркавалі вось гэтыя спробы Лукашэнкі сцерці мяжу паміж вёскай і селом. Я паглядзеў, што ў 1920-е вось гэтыя савецкія ўлады яшчэ, магчыма, і пры Леніне, а можа ўжо і пры Сталіне, але пачалі вот гэты лозунг, да, сцерці мяжу. Он сужок паміж нашымі выданнямі. Да, як бы вот атрымалася, да. А Александр прыгадаў маналог з 70-х, з 80-х пра тое, што вёску сцёрлі, а мяжа засталася у выніку актыўнага сцірання мяжы паміж горадам і вёскай. Да? Вот цяпер мы ізноў нейкім чынам вярнуліся вось у гэтую савецкую рэчаіснасць з ленінскімі прэміямі, этими вот партакратамі типа Зюганова, да? І уласна типа Лукашэнкі, хаця ў яго фармальна і няма ніякай партыі. Таксама мы вернемся на паўхвіліначкі ў нашу любімую гісторыю Лукашенко з верталёта. Вот я так разумею, што ў яго ёсць нейкі графік, па пятніцах ён вылетае на верталёце, вот гадзін в 10 ён вылетае, а гадзін у 12 у нас з Александром стрым. Вось Лукашенко паляцеў у Жыткавіцкі раён, і там, я вам скажу, без сюрпрызаў, на зямлі нейкія ёсць клачкі землі не апрацаваныя, кароўнікі, як звычайна, так сабе. Вось. Ну і чарговая ідэя, якой ужо, мне здаецца, вельмі шмат гадоў 15, гэта далучаць стратныя гаспадаркі да паспяховых, што вот Жыткавічы у нас зрабілі крок апераджальны і сказалі, што яны зацікаўленыя. Там вот ёсць паспяховая гаспадарка, якая сказала, што мы з задавальненнем далучылі, як бы калі ёсць нешта непазбежнае, я так разумею, узначаль. Расслабься і получай удовольствие. Наадварот, зарабі палітычныя дывідэнды яшчэ на тым, што ты сам хочаш, каб да цябе далучылі стратную гаспадарку, нейкую стратную зямлю. Гэта таленавіта. Я б аднёс гэта вот да нейкіх новых рэалій таксама. Ну вот мы вот мы
па дробязях, да, вот так вот можам меркаваць, як змяняецца ўсё ж таки ў Беларусі вось адносіны паміж уладай і людзьмі. Вось людзі вучацца палітыцы на месцах, я б сказаў. Вот сказаць, а далучыце да мяне стратную гаспадарку, Лукашенко, да, конечно, далучым. Я ж і прыехаў, каб пра гэта паговорыць. Я з верталёта бачыў, што там вот ёсць што далучыць. Вот мне здаецца вельмі круты момант. Лукашенко так просто ад нас з нашай праграмы не сыдзе, Александр, таму што пераходзім да тэмы, якую я абазначыў як галоўную, да тэмы нараджальнасці. Адбылася нарада. У каго ж яшчэ можа адбыцца нарада? Па нараджальнасці. Па нараджальнасці, вось, і новая прапанова, якая выцягне Беларусь з дэмакратычнага крызісу, хацеў сказаць я, але не, сябры, з дэмакратычнага крызіса не выцягне. А мне падаецца, што нараджальнасць бы дапамагла. Ну, можа быць, я не ведаю. Мне здаецца, што неяк ускосна, можа быць, дапамагла б, але дэмакратычны крызіс у нас, мне здаецца, хаця я не ведаю. Дэмаграфічны і дэмакратычны крызіс, два крызісы у цяперашняй Беларусі. Ну, так вось. Урад прапанаваў дыферэнцаваць дапамогу. Я ведаю, што я думаю, што вы ведаеце, Александр, я так у двух словах перакажу, я думаю, што і нашы слухачы і гледачы ведаюць. Зрабіць рознай дапамогу на дзяцей да 3 гадоў для розных сем'яў. Прывязаць яе да памеру доходу. Пры гэтым шмат хто не зразумеў, што ніжэй, чым сёння, плаціць не будуць. То бок, вот сённяшні памер замацоўваецца, это будзе падлога хутчэй, так. Да? А столь, да, столь, ну, в прынцыпе, ў Беларусі яно ўсё перавернута з ног на галаву, але это падлога, а столь будзе на ўзроўні сярэдняга заробка. То бок, максімум, які можна атрымаць, калі ў цябе у сям'і да нараджэння дзіцяці былі вялікія доходы, гэта будзе сярэдні заробак. І насамрэч гэта шмат, таму што мы добра разумеем, што ў Беларусі вельмі нешмат людзей атрымліваюць сёння сярэдні заробак, уласна кажучы. І гэта вельмі цікава. Да, то бок, вот... Я павінен патлумачыць нашим гледачам, чаму мы зараз здзекваемся з Павлом. Я яшчэ не пачынаў нават. Ну, на гэтую тэму. Раней пачынаў, конечно, да. Глядзіце, есть паняцце сярэдні заробак, але на яго вельмі ўплываюць структура. То бок, у нас ёсць некаторыя кшталту все яшчэ праграмістаў, але зараз будзе крызіс у праграмістаў, але все яшчэ праграмісты, гэтыя там на Белкалі шмат зараблялі гэтыя ў Белаве і так далей. І вось гэтая лічба, яна цягнулася наверх не таму, што внизу было шмат заробкаў, што высокі та самая падлога, аб якой казаў Павел, але в гэтым выпадку высокі найніжшы заробак. Не, а таму, што была некаторая частка, якая там. І калі глядзець па медальнаму заробку, а гэта той заробак, які на дзве паловы, беларускае грамадства. Ён больш дакладны. Ён заўжды быў адсоткаў на 25 ніжэйшы. То бок, калі мы кажам сёння пра 3000, да, то медыянны заробак был бы 2200 прыкладна, не буду там уже дакладна лічыць. І таму, канешне, калі чалавек звычайна атрымліваў 2200, а потым ему кажуць, вось сярэдні заробак 3, то, напэўна, Павел мае рацыю аб тым, што можна не працаваць. Ну, я не ведаю, як будзе это разлічвацца. Я думаю, што ўрад яшчэ таксама не ведае. Сам себе не падмане. Да. Але затое я паглядзеў, Александр, калі ўпершыню Лукашенко вырашыў, што беларускія жанчыны мала нараджаюць, і трэба, каб яны нараджалі больш. Бо ўсё гэта робіцца для таго і прыпраўляецца вось гэтымі размовамі пра тое, што беларускі мала нараджаюць, трэба нараджаць больш, давайте мы ім паднімем вось гэтую дапамогу. 8 лютага 2006 года, 20 гадоў і некалькі месяцаў таму, Лукашенко у першы раз... Юбілей, прыкіньце, 20 гадоў Лукашенко кажа беларускам, што трэба нараджаць больш. Тады яшчэ у Беларусі жыло не нашмат менш за 10 мільёнаў чалавек. Да? Вот мы памятаем, што з 94 года гэта вот так вот шло ўніз. Ён кажа пра 10 мільёнаў чалавек, і рыторыка абсалютна тая ж самая. Пакуль не будзе людзей у Беларусі, не будзе каму абараняць нашу зямлю, праблема важная,
Сегодня у нас в среднем 1-2 ребенка в семье, 3 и больше уже исключение. Надо добиться того, чтобы каждая семья в Беларуси имела как минимум 3 детей. Павел, у вас сколько? Ну, я не в Беларуси. Выселками Лукашенко и его прекрасных людей, памагатараў, прыхільнікаў. Вось, калі б я быў у Беларусі, я ўпэўнена, што ў мяне ўжо былі дзеці. Але, ну, можа быць, не 3, але, я думаю, былі б. Вось. І пра гэта мы далей пагаворым, сябры, потому што беларуска, вот самы класны пост у соцсетках, які я пабачыў, жанчына піша: я жанчына з Беларусі, няўжо вы думаеце, што я не нараджаю дзяцей праз малы памер дапамогі? 2 фразы, фактычна одна. Бо акрамя таго, што яна жанчына з Беларусі, яна задае пытанне: няўжо вы, вот целый урад беларускі, да, с Лукашенко там, да, со своими прапановами, с ресурсами, со всеми, которые в Беларуси тусуются, да, и она пытается: неужели вы думаете, что я не нараджаю детей, потому что мне вот этой допомоги на детей до 3 годов не хапае? Неужели вы думаете, мне тут некий сарказм учить, что я различиваю на эту допомогу? Типа, калі я думаю про тое, нараджаць мне ці не нараджаць дзяцей, да? С калькулятором села. Вось такая, ну все, да, вот теперь иди сюда. Вот теперь хопіць, да? Ну, скончым крыху тэму про те, что 20 гадоў Лукашенко кажа беларускам: нараджайце, яны все не нараджаюць, тое сёе придумляюць, з эко эксперыментуюць, там мацярынскі капітал ввели, кватэры, памятаеце, да, льготные давали, и все катится. 20 гадоў катится все униз, беларускі все не нараджаюць і нараджаюць, і не нараджаюць. І у меня, я далёкі ад думкі, што праблема ў беларусках. Я думаю, что все мы зараджаныя на тое, каб працягваць род, каб былі сем'і. Увогуле у нас было прынята, каб былі вялікія сем'і. Як бы нейкі час таму, да, мы пераехалі ў гарады, да, жыццё змянілася, але тым не менш, я думаю, это просто так не вытраіць, да? І вот праблема оказывается у нечым іншым. Можа быць, нешта не так у краіне, вот, ну, давайте, ну, вот я так ведём лічбы акуратненько, але калі прыбраць малыя краіны, там нейкія выспы і так далей, то Беларусь будзе не на апошнім месцы па нараджальнасці, а прыкладна на 3-м ззаду ці на 2-м ззаду. Там ёсць у нас Паўднёвая Карэя і, падаецца, там Японія. Вот недзе там, так? А потым будзем мы. Мы амаль найгоршая краіна па нараджальнасці ў свеце. Вось просто себе вот уцьмяшце. Мы, вось там асталося буквально менавіта две гэтых пазіцыі, і ўсё. Мы горшы, амаль. У Еўропе то дакладна горш. Гэта няма чым раўняць. Лічба, канешне, ўражвае, і зараз там 55 тысяч, уже Лукашенко сам прызнаў, што 55 тысяч народжаных, гэта калісьці было 120. 10 гадоў таму, 12 гадоў таму было 120 тысяч, а зараз 55. І ніякімі вось дэмаграфічнымі хвалямі гэта не можна растлумачыць, таму што і такія дэмаграфічныя хвалі былі і ў Літве, і ў Польшы. Была тая самая Другая сусветная вайна, але там яны выглядаюць па-іншаму. Хаця і там ёсць праблемы. У чым прычына? Першая прычына, яна вельмі... Ёсць две прычыны, якія спрачаюцца паміж сабой. Першая прычына – гэта, ведаеце, адукацыя жанчын. Вось ёсць агульнае правіла, што як толькі жанчына пачынае себе асэнсаваць, пачынае нармальна працаваць, пачынае кудысьці рухацца, пачынае жадаць нармальнага сацыяльнага жыцця, ну, нейкіх роўных умоў аплаты і некага роўнага стаўлення да сябе і навуковых дасягненняў, прадпрымальніцкіх дасягненняў прафесіі, яна адкладвае нараджэнне дзіцяці на потым. Я б дадаў яшчэ, і не атрымлівае гэтага ўсяго. І не атрымлівае гэтага ўсяго. Калі яна пачынае гэтага ўсяго жадаць, і ёй усё гэта дзяржава, у якой яна жыве, дае, тады лягчэй. Все нормально, як бы, да? А вось калі нема, да, то ну... Ну, вось гэта першы тренд. Другая прычына вельмі простая. Так вайна. Вы кожны дзень распавядаеце аб тым, што вось у нас, як быццам вайны няма,
а вось побач ёсць, і кожны дзень сядзіць беларус і разумее, што сёння няма, заўтра будзе. Заўтра зноў будзе тое ж самае расійскія танкі, якія выходзяць праз Мозыр как бы на Кіев. Не, ну мало того, десятиклассники ходят на сборы. Все. У предмет допрызыўная падрыхтоўка вводится кіраванне дроном. По всей краіне ствараюцца вайсково-патрыятычныя клубы. Як бы заговорили про тое, што жанчын ад 19 гадоў ставяць на вайсковы улік, наколькі я памятаю, да? Вы пужаеце беларусаў вайной і жадаеце, каб беларускі нараджалі. А яшчэ і рэпрэсіі ў краіне. Ну і каб яшчэ падсумаваць далей гэтую тэму, я сабраў прапановы. Па соцсетках, значыцца, вот беларускі ў асноўным крыху беларусы пішуць пра тое, што трэба зрабіць насамрэч у Беларусі, каб нараджальнасць пайшла ўгару. Стварыць лепшыя умовы ў радзільнях. І зноў жа, у канцы мінулага ці на гэтым тыдні адбылася гісторыя ў пятай радзільні, здаецца, дзе жанчына на яшчэ нейкай 20 нейкай, на 20, ну, крацей, у сярэдзіне цяжарнасці. Я натрапіла туды не праз цяжарнасць, але страціла дзіця, і яна была у палаце адна. Ну, то бок, уявіце сабе, ёй дапамагалі проста суседка па палаце, якая расказала всю гэтую гісторыю. І ёй яшчэ прапанавалі пасля прыбрацца за сабой самой. Як бы складана такое уявіць увогуле, да? Але гэта адбылося. Ну, а ў чым прычына? Ну, няма каму. Ну, былі б там дзяжурныя, ну, было б дастаткова. Так ёсць статыстыка. 72% за вось, было б дастаткова персаналу, як бы, да, 72% это вы не ўлічваеце, мне здаецца, это перапрацоўкі на дзве стаўкі, да? Вось, гэта вот лічба, якую кажуць афіцыйна, што у нас амаль все закрыта. Сапраўдна 72%, да? Гэта і ёсць гэтыя самыя перапрацоўкі. Ну вось, як бы зразумела, што адна там санітарка, адна медсестра на паверх, якое будзе ў яе стаўленне да пацыентаў. Яна не будзе выконваць загад па нараджальнасці. Падняць заробкі ў дзіцячых садках. Вот, глядзіце, пішуць так. Групы для дзетак ад 2 гадоў зрабілі. Вельмі станоўча. Да, то бок раней, памятаеце, яслі, сад, там, да, ты аддаваў з нейкага ўзросту. А пра выхавацеляў дзіцячых садкоў, якім цяпер трэба вазіцца з дзецьмі да 2 гадоў, ніхто не падумаў. Заробкі ў іх як былі, так і засталіся мізэрнымі. Дапамагаць фінансава не толькі першыя 3 гады, а да паўналецця. Ну вот, ты 3 гады... робіцца ў Польшы. Ну, я не хацеў гэтага казаць, Александр. Я хацеў. Сапраўды, у Польшы штомесяц недзе па 200 з нечым долараў атрымліваюць бацькі на кожнае дзіця. Незалежна ад дохода. Да 18 гадоў. І гэта нашмат перавышае выплаты мацерынскага капітала, напрыклад, у Беларусі. Вось гэта за 3 гады там і гэтак далей. Стварыць умовы і вот тое, пра што вы кажаце, Александр, і працоўныя месцы для матуляў з дзецьмі. Укладацца ў тое, каб было шмат працоўных месцаў з графікам, які можна рухаць, каб матулям на такім графіку добра плацілі, калі ёсць дзіця. Ну, мара забяспечыць маладыя сем'і жыллём, пішуць у соцсетках. Ну, як бы, да, конечно, круто. Было бы гэта ўжо задача з зорачкай. Пра гэта таксама шмат казалі. Значит, яшчэ шмат такіх постаў. Включыць дэкрэт у страхавы стаж для атрымання пенсіі. У нас жанчына, якая да 3 гадоў сядзіць з дзіцём і атрымлівае дапамогу. Это яна не працуе. Вылетае страхавы стаж, я не ведаю. А калі 3 дзіця, як хоча Лукашенко, да, это 9 гадоў. Ну ладно, там можа быць нахлёст, да, але тым не менш, это гады, это доўгія гады, за якія пенсіі ніякай не будзе. Аліменты. Згадалі пра тое, што ёсць элементы, і тут я хочу, конечно, згадаць, што вялікая частка адказнасці за дэмаграфічную сітуацыю ляжыць на мужчынах. Які просты спосаб? Аліменты плаціць дзяржава, і гэта справа дзяржавы спагнаць іх з таго, хто мусіць плаціць аліменты. Лагічна. Вельмі лагічна, вельмі проста. Ну, гэта якраз то, што дзяржава магла на сябе ўзяць. Да, але чамусьці не бярэ. Чамусьці... Далее, глядзі, перастаць лічыць хатніх гаспадыняў дармаедкамі.
Да ну Вау что ну карацей мы такія дзяржава беларуская чыноўнікі Лукашенко такі нараджайце траіх і ў той же час беларуская дзяржава що вы дома сидзіце типа і чого вы не працуеце то ідзіце працуйце і той час беларуская дзяржава не стварае нічога не укладае у тое каб ствараць працоўныя месцы для жанчын з дзецьмі у мяне Александр прыкладна ўсё хаця канешне гэтых вот парадаў чыноўнікам про тое што зрабіць іх вельмі і вельмі шмат зразумела што простым падняццём грошай праблема не рашаецца ввогуле да і яна настолькі складаная ведаеце но я што хацеў прыгадаць каб скончыць гэтую тэму я запытаўся Павла колькі у вас дзяцей не прызнаўся няма напэўна Чаму я прызнаўся, я сказаў, што ў мяне былі б дзеці, калі б я быў у Беларусі. Ну так, можна сказаць, было б забеспечена. Можна зрабіць выснову. Нормально все было бы. У маіх дзедоў на двоих, два дзеда былі, было 8 дзяцей. 8. Ну, у двух сем'ях 5 і 3. А у меня зараз ёсць одна внучка, у меня дарослыя дзеці. И мне падаецца, што больше мне внукаў не будзе. Таму што дзеці не абіраюць далей нараджаць. І вось так эта праблема выглядае ў маім асабістым жыцці. Ад 8 до 1. І гэта сябры мы яшчэ ні слова не сказалі. Пра дэмакратыю. Так. Пра нейкія умовы палітычныя жыцця ў Беларусі. Пра нейкія гаранты бяспекі і гэтак далее, і гэтак далее. Это чыста мы пералічылі эканамічныя і дэмаграфічныя сацыяльныя чыннікі. Александр, ну цяпер у нас засталася люстрацыя, я не ведаю да чаго, і Ціханаўская і пашпарт. Што выбіраеце? Які складаны выбор. Ведаеце, наконт ілюстрацыі я прапаную ўсё ж такі паразважаць больш сур'ёзна ў наступным выданні, таму што гэта тэма патрабуе 15 хвілін. Это важно. А наконт Ціханаўскай паспарта, ну, есть чалавек, якім я таксама прабачаюся, таму што няма дастаткова часу, магчыма, нешта перанесем, які задаваў вельмі цікавае пытанне перад канферэнцыяй. Ён задаваў пытанне: слухайце, а можа ўсё так і павінна быць, можа нашы дэмакратычныя колы ўжо прызвычаіліся і працуюць на сваё асабістае жыццё, а не на победу над Лукашенкой. А потом написал там, что слухайте, ну вось Ціханаўская таки атрымала рахунак, а гэта азначае, што у нее ёсць нейкія іншыя дакументы, а не толькі пратэрмінаваны беларускі паспорт, по якому сапраўды нельзя атрымаць кошта такого. І як вы ввогуле ставіце з-за таго, што как бы палітыкаў могуць быць іншаземныя паспарты. Не, ну, вось, может быть документ подружны. Так. І вось пытанне ў такім вось напрамкі. Ведаеце, што я хацеў бы сказаць? Не тое, каб пашпарт. Что, по-першае, калі бы Ціханаўскай был пашпарт Літвы ці Польшы, я был бы задаволены. Я чакаю, у меня яшчэ няма пашпарта Польшы, я вельмі спадзяюся, што ён будзе. Чаму? Таму што я да гэтага стаўлюся як да тэхнічнага пытання. Ад таго, што я стану з польскім пашпартам, я не стану патрыётам, ну, не патрыётам Польшы буду, але не стану польскім журналістам или палітыкам, или кім я сам абіраю быць. Я застануся беларусам. І таму, калі у Ціханаўскай ці ў Латушка будуць літоўскія ці польскія ці галандскія пашпарты, таксама я стаўлюся да гэтага вельмі нармальна. Гэта не перашкаджае і ніяк не перашкаджае ім быць тымі, кімі з'яўляюцца. Лічу, што іх праца не зменіцца ні на хвілінку ад таго, што будуць такія дакументы. Тое, што яна атрымала рахунак, ну, Павел сапраўды кажа, напэўна, акрамя польскага пашпарта ёсць яшчэ нейкі дакумент падружжа, ёсць нейкі ВНЖ, і гэта было толькі пытанне часу. Калі адбудзецца адкрыцця рахунка, я не разумею, чаму гэтаму ўвогуле было столькі увагі. Да, роўна такі шлях праходзіць шмат хто з беларусаў, атрымліваюць гэты дакумент, з якім ходзяць па банкаўскіх аддзяленнях, і ў пэўным аддзяленні над імі нарэшце літасць нехта праяўляе, шэфства вярэ і адкрывае такі гэты рахунак. Ну, а тое, што беларуская справа становіцца бізнесам, ну, вось ведаеце, без грошай, на вось парыве, я заўсёды кажу, што чалавек без грошай можа працаваць 3 месяцы, максимум паўгода. Далей яму трэба плаціць. Інакш ён не будзе працаваць. І не будзе як хобі гэта рабіць, усё роўна, таму што гэта другія адносіны. І калі ты сябе уяўляеш некага, ну, напрыклад, Дабравольскага, з павагай да Александра, ці Анатолія Лебедзька,
ты разумееш, што ён у гэтым бізнесе уже 30 гадоў. І што якім бы он не был пламенным барацьбітом, змагаром, у яго все равно у галаве ёсць вось тут мы змагаемся, а тут мне надо себе яшчэ не как бы пракорм, нейкую кватэру, некае жыццё пабудаваць, і ввогуле паміж працай па змаганню і маім асабістым жыццём есть некая прарэха. Не, ну то бок Сабаленко, якая займаецца толькі сваімі кватэрамі і доходамі, это вам норм. Да, а Лебедька, які акрамя таго, каб рабіць нешта для сябе і для не жыць на вуліцы там і гэтак далей, і яшчэ 30 гадоў займаецца дэмакратызацыяй, змаганнем там і гэтак далей, это что-то... Ну, для меня таксама норм. Норм. Ну, ладно. Для меня норм. Ну, то бок, я кажу аб тым, што... Я пачуў просто нейкія ноткі. Не, такого... хочаш ты не хочаш, але ты все роўна праз некаторы час пачынаеш аднасіцца гэтаму спакойна. Так раней трэба ад пачатку ведаеце, як это апрані маску на сябе в самалёце, калі выпалі эти кіслародныя маскі, да? А пасля ўжо займайся суседзямі, як бы, да? Калі ты сам ледзь трымаешься, то не... Ты никому не дапаможаш. Добра Вероніка Станкевич сказала недавно ў інтэрв'ю, што калі вам самім дрэнна, не ідзіце валанцёрыць. Типа не ідзіце дапамагаць каму-небудзь іншаму, да? Дапамажыце спярша сабе. Вот. І таму тое, што яны... І, напэўна, Светлана Ціхановская такая, і, напэўна, Павел Латушка таксама, как бы, ну, штодзённа думаюць аб тым, як ім жыць. І тое, што яны вось нешта атрымліваюць за эту працу, я не лічу, што яны зрабілі буйны бізнес, мне падаецца, там няма ўсё ж такі буйных грошай. Магчыма, памыляюся, але я лічу, што все-таки яны прыстойныя людзі, як казаў калісьці Павел. Так вось тое, што яны зрабілі за гэтага некую працу, гэта цалкам нармальна. І я не прапаную судзіць аб іх по вось таму, ці ёсць у них доходы, каб купіць, не ведаю, себе гадзіннік нармальны, ці паліто нейкае новае і так далей. Я ўсё ж таки прапаную не глядзець на гэта, а глядзець на іх вынікі ў барацьбе. І как бы іх разлічваць па гэтых выніках, не азіраючыся на то, што ім надо недзе есці, лётаць у адпачынак, праводзіць время, час з дзецьмі і так далей. Я прапаную ставіцца да гэтага так, але разумею, што частка нашых гледачэй ставіцца па-іншаму. Ну, вось такое меркаванне. Якія у нас вынікі апытанкі? Вынікі апытанкі, Александр. Вот, завершаем апытанку. 22% ганарыцца. Ну, было пытанне, як вы ставіцеся да Арыны Сабаленко? 22% ганарыцца, 38% мне ўсё роўна, 40% айды, ну яе гэтую цярпілу. Ну, вось такія у нас вынікі. Ну, вось такія. Але я думаю, што 22%, якія ганарацца, гэта неблагая падтрымка вашага гледзяща. Ну, а 40, паміж 22 і 40 як бы не такая ўжо большая розніца, як, напрыклад, паміж там 16 і 84. Да, так што, ну, абедзве, мяркуючы па ўсім, абодва гледзяща маюць права на існаванне. Дзякуй вялікі сябры, што глядзелі гэты стрым. Александр Кнырович, блогер, быў у нашай студыі. Як звычайна, мы абмяркоўвалі важныя тэмы і падзеі ў эканоміцы і палітыцы Беларусі і свету. Працягнем праз тыдзень. Абавязкова. Да пабачэння. Дзякуй вялікі.